Добрый дзень. Сёння 29 лістапада і мы пачынаем агляд навінаў за тыдзень. Гаворым традыцыйна пра тое, што адметнага і што цікавага адбылося на Аршаншчыне за гэтыя дні. Зноў загаварылі пра запуск прамых цягнікоў са Смаленска ў Воршу. Вагнеравец, раней асуджаны ў Беларусі за згвалтаванне, зноў вярнуўся ў нашу краіну. У Воршу прыйшла паўнавартасная зіма і прынесла з сабой смерць. Гэтыя ды іншыя навіны ў сённяшнім выпуску. Распачнем выпуск з пазітыўных навінаў. 26 лістапада Беларусь магла падзначыць 94 гады з дня нараджэння нашага славутага земляка Уладзіміра Караткевіча, але адзначэнне на афіцыйным узроўні прайшло вельмі сціпла, найбольш суха за апошнія гады. У Воршы традыцыйныя літаратурныя чытанні, якія звычайна праводзіліся каля помніка пісьменніку, на гэты раз прайшлі без папярэдніх абвестак, прычым у надта сціплым фармаце, ды не каля помніка, а ў самым музеі Караткевіча. У іншых гарадах больш-менш публічных святкаванняў увогуле заўважана не было. Гэта для сённяшняй сітуацыі дастаткова прадказальна. Раней адзначэнне народзінаў Караткевіча адбывалася сіламі грамадскіх арганізацый і ініцыятываў. Цяпер жа шмат грамадскіх арганізацый зліквідаваныя, а ініцыятывы не толькі не вітаюцца, але і караюцца. Таму 94-годдзе аршанца збольшага перайшло ў сацыяльныя сеткі і ў эміграцыю. На Оршэу вы можаце прачытаць артыкул з пералікам матэрыялаў пра Уладзіміра Караткевіча, што выпусціла наша рэдакцыя за год. У сераду 27 лістапада Аршаншчыну накрыла снегам. Снег выпаў і па ўсёй Віцебскай вобласці. Найбольшая яго колькасць 8 сантыметраў выпала ў Віцебску. У нас снежная покрыва за дзень дасягнула 5 сантыметраў. Трохі меней у Сянне 4 сантыметры. Гэта паўнавартасны прыход зімы ў наш рэгіён. Сіноптыкі прагназуюць, што снег на гэтым тыдні ўжо не растае і застанецца да самых калядаў і Новага году. Таксама сіноптыкі папярэдзілі пра небяспеку на дарогах на перыяд з серады па пятніцу, і папярэджанне аказалася недарэмным. Ворша ўжо ў сераду сустрэла не толькі снег, але і процьму аварыяў. Сярод іх адна трагічная. Аварыі ў гэты дзень адбываліся на вуліцы Магілёўскай, на павароце на Кар'ер, тут перакуліўся легкавы аўтамабіль, на Чаромушках і каля інструментальнага заводу. Яшчэ адна аварыя адбылася каля Белева. Тут грузавік з'ехаў з дарогі і лёг на бок. На наступны дзень недалёка ад гэтай жа вёскі на павароце з дарогі вылецеў легкавік. Самая страшная аварыя адбылася каля вёскі Антонаўка. Адзін аўтамабіль буксаваў легкавік «Опель», стырном якога была 40-гадовая жанчына. У нейкі момант «Опель» занесла і выкінула на сустрэчную паласу, па якой ехаў «Фольксваген» пад кіраваннем 51-гадовага мужчыны. У выніку сутыкнення мужчына загінуў на месцы, а жанчына, якая была за стырном «Опелю», разам са сваім 23-гадовым пасажырам з траўмамі трапіла ў лякарню. Паўторым, што на сёння, на пятніцу, сіноптыкі таксама прагназуюць небяспеку на дарогах. На тыдні зноў актуалізавалася пытанне прамых чыгуначных рэйсаў са Смаленску ў Воршу. Пра гэта ў інтэрв'ю смаленскім выданнем зноў сказаў губернатар гэтай вобласці. Пытанне запуску прамых электравікоў са Смаленску ў Воршу паднялося яшчэ некалькі гадоў таму і да гэтае пары не вырашанае. Раней беларускі і расійскі бакі змаглі запусціць электравікі з перасадкай на самай мяжы. Яны ж хадзілі да пандэміі каранавірусу. На электравіку можна даехаць да станцыі Асінаўка, дзе перасесці або на расійскі цягнік, або на беларускі, у залежнасці ад патрэбнага вам кірунку. Але рэйсу наўпрост запусціць так і не атрымалася. Па словах губернатара Смаленшчыны Васіля Анохніна, пытанне сутыкнулася з праблемай, а яно ў датацыях з абласнога бюджэту. Расійскі бок вылучыў сродкі на запуск цягніка, але ён не можа за дзяржаўныя грошы фінансаваць беларускую чыгунку. Таму датацыі выдаткоўваюцца толькі на шлях да Асінаўкі, але не да самой Воршы. Пакуль адзіным прамым грамадскім транспартам з Воршы да Смаленску застаецца аўтобус, хаця раней у планах быў нават запуск карабля па Дняпры, цэлыя турыстычныя маршруты. Гэтае ж пытанне ў свой час абмяркоўвалася дастаткова публічна, але потым цалкам знікла з інфармацыйнай прасторы. Гвалтаўнік, якога пасля прысуду выслалі з краіны, вярнуўся ў Беларусь, і яго затрымалі зноў. Неназваны грамадзянін Расіі быў арыштаваны ў Оршы ў чэрвені гэтага году, але вядома пра гэта стала толькі цяпер. Для расейца гэта не першае яго знаходжанне ў Беларусі. У Барысаве ў яго жывуць бацькі, і не першае затрыманне ў Беларусі. У 2016 годзе мужчына быў арыштаваны за згвалтаванне і спробу рабаўніцтва. Тады суд Дзяржынскага раёну прысудзіў гвалтаўніку 6 гадоў калоніі і забарону на ўезд у Беларусь пасля адбыцця тэрміну. Але спачатку яму
памянялі пакаранне на больш строгае, турму замест калоніі, а ў 2018 годзе перадалі расейскаму боку, каб ён дабыў пакаранне ў краіне грамадзянства. Там ён выйшаў на волю ў 2022 годзе, ужо калі распачалася вайна Расеі супраць Украіны. Падобна, што злачынца вызваліўся раней за тэрмін. Ён адразу апынуўся на вайне, верагодна ў складзе прыватнай вайсковай кампаніі «Вагнер». Пасля ўдзелу ў вайне расеец вярнуўся і вырашыў наведаць бацькоў, хоць ведаў, што да снежня 2024 году паводле рашэння суду уезд на тэрыторыю Беларусі яму забаронены. Яго затрымалі на Аршанскім вакзале. Суд пакараў расейца 3 месяцамі арышту, але іх ён адседзеў яшчэ ў перыяд следства і таму ўжо ў верасні быў вызвалены. Цікава, што Аршанскі суд палічыў удзел гвалтаўніка ў вайне на баку Расеі змякчальнымі абставінамі. Футбольны сезон у Воршы скончыўся. У заключным паядынку наша каманда сустракалася з бабруйскай Белшынай. Аршанцы першымі адкрылі лік, але затым упусцілі ініцыятыву на полі. Першы гол бабруйчане агадалі з вельмі сумнеўнага свабоднага ўдару, а далей толькі нарошчвалі сваю перавагу. Вікторыя Белшыны 3-1. Аршанцы зазнаюць паразы і фінішуюць на 10-м радку турнірнай табліцы. Гэта азначае, што і ў сезоне 2025 году аршанцы будуць гуляць у першай лізе першынства Беларусі. Гэта былі ўсе асноўныя навіны тыдня. Шаноўнае спадарства, шчыра дзякуем вам за ўвагу. А калі відэа спадабалася і вы хочаце падтрымаць нашых журналістаў, запрашаем паставіць падабайку і падзяліцца з сябрамі і блізкімі. Адно пры ўмове, што для вас гэта бяспечна. Развівайма беларускі нацыянальны сегмент Ютубу. Да сустрэчы ў снежні.